ВКЛ борщ гэта не суп з бурака, а піва. З вами Прыдыбайлавы бровар у пошуках беларускага піва. Прафесар Ягеллонскага універсітэта Юзеф Растафінскі ў сваёй манаграфіі ад 1916 года падрабязна абгрунтаваў, што борщ першапачаткова быў як алкагольны напой з баршчэўніка звычайнага. Практыка гатавання якога захавалась аж да 19 стагоддзя ў нас на Палесе. Калі я капнуў глыбей, то знайшоў запісы з 16 по 18 стагоддзя, дзе англійскія, італьянскія, французскія, нямецкія вучоныя і нават сам Александр Дюма, той самы, што пісаў пра мушкецёраў, занатавалі ў сваіх працах, што ў Літве з баршчэўніку робяць алкагольны напой борщ, нешта сярэдняе паміж квасам ды півам, які шмат п'юць летам. Таксама знайшоў звесткі, што нашы продкі баршчэўнік дадавалі ў піва, а таксама здабывалі з карэнняў цукар і гналі з яго гарэлку. Больш падрабязна даведацца пра страчаны наш піўны напой борщ можаце ў мяне ў тэлеграм-канале.